7 нот тэатральнага акорда. Напярэдадні абласны фестываль народных тэатраў «Бярэзінская рампа» раскрыў свае кулісы. Каб прадэманстраваць 7 лепшых народных спектакляў і завяршыць фестывальны сезон в обласці. На ўрачыстым адкрыцці пабывала і Наталья Кезік. Ён, як сапраўдны гаспадар і бацька форуму, на тэатральнае свята збірае выбраных. Традыцыю збірацца на сцэне Мікалай Пытляк перанёс яшчэ некалі з савецкай рампы сяброўства. Сёлетні 8-й бярэзінскі тэатральны форум асаблівы. Дзеянні праходзяць на адрамантаванай сцэне і напярэдадні юбілею свайго бястомнага пачынальніка. Абраныя яны таму, што мы адбіраем нейкім чынам, хто больш гатовы, каб і рэпертуар неяк падыходзіў. Сёлета 7 тэатраў, больш нам немагчыма. Было б яшчэ столькі, але няма куды падзець, бо адна пляцоўка ў нас толькі сам Дом культуры, больш у раёне няма і паказаць няма калі. І гэта пляцоўка 3 дні не пустуе. У зале ніводнага вольнага месца, а ў касах не дастаць білетаў на спектаклі. За 17 гадоў жыхару Березіно з'явілася добрая звычка – выхадныя прысвячаць народнаму тэатру. На 3 дні Бярэзінская рампа ў гэтай зале сабрала ўсіх аматараў тэатральнага мастацтва. У праграме 7 тэатраў і 7 розных пастановак. І па традыцыі ўжо 8-й раз абласны тэатральны форум адкрывае народны тэатр Бярэзінскага раёна. Іх роля на сцэне не праца, а хутчэй захапленне. На фестывальнай пляцоўцы іграюць непрафесіянальныя акцёры, але калі яны трапілі на Бярэзінскую рампу, значыць адпавядаюць узору народнага тэатра. У праграме запланаваныя выступленні 2 заслужаных аматарскіх калектываў в области. А вось гэты апошні фестываль нашага ўсяго фестывальнага руху на Меншчыне. Фестываль тэатральны, тэатр гэта, як адзін класік казаў, театр это потрясение. Завершыцца спектаклі, закрыецца заслона, але жыццё на сцэне ўсё роўна не скончыцца. Народныя тэатры пачнуць працаваць удвая больш, каб праз 2 гады святло тэатральнай рампы на бярэзінскай сцэне ізноў адбілася на іх тварах. Наталья Кезік, Александр Шестакович, агентство «Теленовин».